Я ведаю, вы там. Я адчуваю вас зараз. Ведаю, што вы баіцеся. Вы баіцеся нас. Вы баіцеся змен. Я не ведаю будучыні. Я прыйшоў сюды не дзеля таго, каб сказаць вам, чым усё гэта скончыцца. Я прыйшоў сюды, каб сказаць вам, з чаго ўсё пачнецца. Я збіраюся павесіць слухаўку, а затым паказаць гэтым людзям тое, чаго б вы не хацелі, каб яны бачылі. Я пакажу ім свет без вас, свет без правілаў ды кантролю, без межаў, свет, у якім магчыма ўсё. А куды мы пойдзем далей, гэты выбар я пакідаю вам.